У кожнага творца ёсць свая дарога, так лічыць мой сённяшні суразмоўца, паэт Вячеслав Корбут. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Вітаю, Вячеслав. І, канешне, сустракацца з паэтам трэба з вершамі. Ну, калі ёсць такая магчымасць, давай пачнём сустрэчу з вершам. Дзякую, Яковлевич. Вельмі прыемна, конечно, паэт з паэтам вершамі размаўляюць, і заўсёды на гэтым дыханні творчым хочацца нешта сказаць сваё, безумоўна. Я бы хацеў узгадаць верш памяці свайго сябра, паэта, барда Валерыя Скакуна, которого уже у гэтым годзе не будзе з намі як 7 гадоў. Радкі шматкроп'я, млоснасць і туга, хаваецца жыццё і вады крыніца, за той паводка лёсу, дзе спаткаў, цябе паэт, якому поле сніцца. А там калосся, гул чароўных струн, і голасам басістым рвецца рэха. Ну як жывеш? Спытаў радком Скакун. Ды неяк жыву, часамі не да смеху. Бывай, пакуль, трымайся лепшых дзён. Паэт пайшоў у роздуме трывожным, а вочы як бы ён бы маладзён, і разгадаць іх глыбіню няможна. Калосіцца паўсюдна збажана, проносяцца гады, нібы касаткі, і рве прастору звонкая струна, і знікне час, пакінуўшы нам згадкі. Ну што ж, вот пачаў ты з верша, прысвечана свайму сябру, паэту, барду, Скакуну. І ў гэтым таксама ёсць нешта такое сімвалічнае, таму што мы будзем гаварыць не толькі пра паэта Вячеслава Корбута, а мы будзем гаварыць пра чалавека, які арганізаваў вот гэтыя альманахі, гэтае літаб'яднанне. І на пачатку ўсё-такі я растлумачу, конечно, тое, што вось мы на «ты» маладога паэта Вячеслава Корбута я ведаў, я памятаю, як мы ездзілі часам, калі ты быў за рулём сваёй машыны, і з Анатоліем Іллічом Вярцінскім мы ездзілі на Лепельшчыну, і мы з Алесем Ануфрыевічам Савіцкім ездзілі ў Полацак. Адкуль пачаўся творчы шлях? Адкуль пачаліся вершы у слуцкага школьніка? Это цікавае пытанне, таму што ўсё дзякуючы свайму настаўніку Мікалаю Івановичу Хілько, які з Докшскага района, сам з Віцебшчыны. Настаўнік, якому я ўдзячны да гэтай пары, вось нядаўна мы сустракаліся на случайне была гадавіна нашага школьнага сяброўства. І, дзякуй Богу, настаўнік яшчэ жыве. Сапраўдны настаўнік прывёў мне літаратуру, клас якога быў это музеем, дзе ў класе беларускай мовы літаратуры былі партрэты і творы, рукапісы паэтаў-пісьменнікаў Слушакоў, Рыгора Бяроўскіна і Леся Астрейкі і Кузьмы Чорнага, іншых паэтаў-пісьменнікаў Елена Василевич і Паўла Місько і так далей. І поэтому, конечно, я зарадзіўся этой энергіяй. І ён вось адкрыў мне дарогу ў літаратуру фактычна, і потым уже падтрымаў далей мяне і Кастусь Цыбульскі, калі паклікаў у літаб'яднанне. Пры каліцы шляхі Ілліча, дзе 88 год ён друкаваў свой першы верш «Бусел». Это была падзея. І вось свое першае выступленне, дарэчы, я памятаю на фестывале кнігі ў Слуцку. Это быў 89 год. Я быў яшчэ малады паэт, пачаў толькі друкавацца ў раённым друку. І вось на гэтым свяце літаратуры была Алена Василевич і быў пан Андрей Місько, с которым потом мы сябравалі доўгія гады. Это была такая атмасфера, которая таксама зарядзіла, дала пэўны шлях у літаратурную некую такую суполку, асяроддзе. Потым Алена Василевич приезжала ў Слуцк яшчэ не раз, чытала свае вершы. Ну, а я ўжо, ведаеце, уже потихеньку пачаў крыляцца так і знаходзіць сябе і далей у літаратуры. Ну, вось першы верш. Памятаеш радкі з першага верша? Бусел ходзіць кудлаты па пракосах сваіх, ён збірае каля хаты, а далей не памятаю. А я памятаю верш, который я напісаў, калі наш настаўнік
Николай Иванович Хилько рассказал про трагедию вёсты Шунюка, калі дзяцей фактычна фашысты кідалі ў калодзеж. Я напісаў гэты верш, вось радкі могуць занатаваць. Калодзеж стаіць маўкліва, адзін нібытой вартаўнік, дзе вёска была там магілы, і поклішлі іх камяны, ахоўвае тут капялішча калодзеж з празрыстай вадой, вада ім смутна свішак, пакуты прыносяць з сабой, калодзеж, ты бачу, ты помніш, і зараз наноў палалі сялянскія хаты, вада стала раптам як кроў, калодзеж стаіць маўкліва, адзін нібытой вартаўнік, дзе вёска была там магілы, і помніш на іх камяны. Вось гэты верш, ён праз усё жыццё ідзе, аднойчы, калі мы нават з вамі ехалі, я памятаю, гэты пастамент, гэты абеліск. Так, Шунівка, мы Шунівка, да. прыязджалі. І вось заўсёды аддае нейкім горычу, нейкім жарам ад гэтай вось успамінаў і гэтага верша. Ну вось, это мне было тады 17 гадоў. Ну вось я ведаю, што вот на гэтым шляху потым таксама было нейкае імкненне займацца і прадпрымальніцкай дзейнасцю, і выдавецкай дзейнасцю, і гэтак далей. І ўсё-такі зноў прыйшло вот гэта жаданне не толькі самому пісаць, але ствараць нейкае асяроддзе. І паколькі мы гаварылі пра вот гэты ваш клуб, творчий клуб, як він називається? Клуб творчий «Екватор». Клуб з'явився у 2009 годзе. Вельмі так дзіўна, цікава, на базе Мінского клуба подводников. И для их «Экватор» — это такое вот место, где куда сходятся и вот параллели, все меридианы, разумеется. И поэтому вырашили называть «Экватор». И вот первый наш альманах назывался «Посейдон». Ну, вось выйшло колькі альманахаў? Вось гэта апошні перад вами, побач з вами, гэта апошні альманах. Ён 14, 2 было у нас, это посейдоновские альманахи, скажем так, неофициально, а уже 12 у нас, калі мы зарегистрировались як альманах, это уже 12 нумаров. Штогод мы выдаем по альманаху, значит, гэта сборники наших лепших авторов, займаецца фактычна працай рэдагавання, збору матэрыялаў і ўжо шмат гадоў робіць Інга Вінарская, наш шэф-рэдактар, моя жонка, і вельмі на высокім узроўні дапамагаюць у нас створана рэдкалегія, якая працуе. Это прафесійныя пісьменнікі, паэты, которые займаюцца вычыткай матэрыялаў. Альманах у нас друкуюць на рускай, беларускай мове. Ён спалучае ў сабе як литературную частку, значит, публицистичную драму, так и документальную речь. То есть наши выступления, мероприемства, которые проходят, мы все занотовываем. Я ведаю, что вы базируетесь при першей библиотеке города Минска. Вы збираетесь там на некие сустрэчы, некие у вас бывают там обмеркования, творов, так? Да, собираемся там. И ночью меня запросили на творческую встречу с Адамом Мальдисом. А Адам Мальдис захворел. Или организатор Вячеслав каже, ну допоможи, треба годину про нечто рассказать, почитать. И я ось годину читал свои верши, поэмы, байки. И так народ повеселил. И потом Людмила Домнич, которая была загадчицей библиотеки, она говорит, Вячеслав, у вас есть же клуб, ну чему вам с нами не собрать, давайте вы у нас будете размещаться. Первая библиотека для меня не чужая. Я коли на филфаку учился, я там перечитал горы книг. Особливо коли сессия на носе, и треба русскую замежную литературу читать, белорусскую, и вот выбираешь сподок такий великий, 100 книг, и куди тебе столько? Я кажу, мені треба. І я сидів зранку до вечора этой книжки не просто там по диагонали, а читав, виписував, тому що, ви видите, на філфаку професори були вельми викладчики, вельми серйозні. Там не проскочишь. Коллеги романцы, что не пробежите муха. Так что читал вельми много, менавіта в першай бібліотэцы. Калі гаварыць пра філфак, калі мы закранули гэтую тэму, ты ж усё-таки настаўнік 59-й школы, так? Да. І выкладчык беларускай мовы і беларускай літаратуры. В якіх класах? У меня 6-7 классы. До речи, вось альманаху друкавана моя пьеса «Нас чакае огонь», присвечена героям Брестской крепости. Я займаўся гістарычнай тэматыкай і скажу, што вось гады 2 назад пачаў пісаць п'есу. Урокі з п'есы мы з дзецьмі ставілі. Значит, на адным студэнцкіх фестывалю 2 гады запар бралі там прызавыя месцы. Вельмі так атрымалася добра і ў тым годзе. І
пазатым годзе. На тым годзе я дапісаў гэту п'есу. І вось ёсць меркаванне, што і далей будзем працягваць ставіць. Калі гаварыць пра тое, што дае настаўніку задавальненне. Ну, ведаеце, тое, што дзеці пачынаюць разумець літаратуру, разумець мову лепш. Скажу, што, конечно, праблема то, што дзеці валодаюць мовай слаба ў тым, што сёння мала читаюць. Вось гэта вот барацьба з этими смартфонами, она, конечно, уже такая, скажем, не локальная, она уже глобальная. Но это проблема, так. Проблема. И поэтому детенка посадить за подручник, за книжечку и добиться, как 100% он прочитал той ці інший твор, я стараюсь. И вот я уже бачу выники, когда мы, допустим, читаем Навоменко, когда мы читаем, допустим, іншых пісьменнікаў, паэтаў, і ім цікава становіцца, таму што яны бачаць іншы свет. Вот гэта для мяне задавальненне. Таму што, паверце, калі ты выкладаеш творы і пісьменніку ты ведаеш добра. Вось мы на днях дзеткі расказвалі на памяць верш Вярцінскага «Два поля». Было салдата два поля. Солдата два поля, да. Я скажу, дзеці амаль усе вывучылі, я скажу, дзеці, кажу, вось я добра ведаў гэтага паэта, пісьменніка, ён для мяне вельмі блізкі чалавек па духу, мы з ім ездзілі на выступленні, я ўключыў гэты, вось як ён чытае гэты верш, яны ўразіліся. Потым паставіў, як спяваюць сябры Анатолій Ярмоленко гэту песню «Два полі», шматгалоссі, цудоўна, разумееце? І дзеці пачынаюць разумець, што гэта не проста верш, это некая такая многогамная система, которую не просто трэба прочитать, а трэба адчуць. І ў гэтым задавальненні. Ну што ж, Слава, перайдзем да нашай апытанкі традыцыйнай. Вот я з цікавасцю слухаў пра настаўніцтва, пра дзетак. Вот кім ты сябе больш лічыш, паэтам ці настаўнік? Ну, конечно же, поэтом. Конечно, поэтом, але поэтом-наставником, скажем так. Тому что інший раз у меня урок починают з вершу. Я пам'ятаю, як Миколай Хилько, мой наставник, он ведаў 250 і 270 вершаў іменно Панченка на памяць. Он кожны урок пачынаў з верша Панченка на памяць, мову літаратуры. І гэта мяне захапіў, разумееце. Конечно, поэт, тому что без поэта не будзе мне наставник, я вам кажу як шчыра. Ну, а любімыя твае творцы, якія з табой заўсёды? Я скажу, что на моем столе лежит заўсёды сборник Лесі Пісьменкова, вось «Не знікай». Разумеется, вось ён так потрапіў да мяне. Этот сборник вельмі мне блізкі по духу, тому что мы з Пісьменковым недзе пераклікаемся по інтанацыях паэзіі, по думках, у яго шмат вясковых такой паэзіі. Зараз я вот по новой уже, калі дзецьмі працую, открываю Якуба Коласа «Новую землю». Я кажу, дзеці, кажу, мы счастливы, что маем новую землю. У нас есть такі вось вялікі пастамент гістарычны, літаратурны. І я заменял в 9 классах, и с детьми вот мы начинаем читать там некие урывки с поэмы, и кажу, я кажу, тут открою такие радки, и детям тлумачу, кажу. Я открываю Колоса для себя знову, разумеется, то есть уже як зрелый творца, разумеется. Можа быць, у нашай такой досыць кароткай гутарцы нейкае пытанне, ну, я не задаў, а ты хацеў бы, каб я задаў табе гэтае пытанне. Что бы ты хотел написать? Адказвай. Я бы хотел написать трилогию. Не ведаю, у поэзии ці ў прозе, но вось у меня такая вось ёсць жаданне написать, ці гэта будзе роман, ці это будзе трилогию поэзии, потому что поэмы для меня не чужой жанр, я вельмі люблю поэмы писать, и как бы так написано немало их, не все выдадены, и я постоянно их допрацовываю. Ну вот трилогию хотел. Ну, Вячеслав, я ожидаю здзяйснення твоих задум і мар. Ну і паколькі вясна, можа быць, ёсць у цябе веснавыя радкі, якімі мы закончым нашу сустрэчу. Ёсць. Вот верш называется «Поводки». Наводнился Неман, полноводец с чаром, глянь, царица Припяць разлилася марой, узвены аж плечи, подраўняў поводкой праз азёр сінечу, дождь і снег солодка. Хай і сошу з німі сваіх хваляў соты, час былы адрыне, вілію, што ў ботах, хваляць бух пракосы, колеры ў тых кветках прынясуць нябёсы, шчасце нам і дзетак, рэкі, нашы рэкі, нечуванай ласкай, даражэй за лекі, праз усе іх казкі, зрынуць прэч паводкі, і лугі зайграюць спевамі, гаворкай, любага нам краю.
Ну что ж, вось веснавымі вершамі мы завершаем сёння нашу сустрэчу. Я нагадаю нашим тэлегледачам, што сённяшнім маім госцем быў паэт, настаўнік Вячеслав Корбут. Усяго найлепшага, да пабачэння, шчасця і плёну вам усім. До сустрэчы.